дастаткова ўважлівы да сваіх жаданняў, пачуццяў, думак, дзеянняў. Такія думкі вельмі часта прыходзяць чалавеку, які заходзіць у творчую прастору. І патрэбныя інструменты, механізмы дзеля таго, каб настроіць, адкалібраваць акторскую увагу. Вітаю! Сёння другое відэо міні-курса майстэрства актора тутэйшага тэатра і фундацыі Тутака. Я Андрей Саўченко. Паспрабую падзяліцца некаторымі інструментамі, якія дазваляюць настрапаліць увагу, неабходную для творчага працэсу. Пачнем мы з таго, што гэта такое ўвогуле, што гэта за працэс. Я вельмі люблю назіраць за жывёламі і за тым, як працуе ў іх гэты орган. І што это за орган увогуле. Безумоўна, в працэсе увагі самае цікавае в творчай тэрыторыі – гэта ўспрыняцце. Мая увага дазваляе мне упускаць унутр сябе і прапускаць праз сябе тое, што я абіраю, тое, што неабходна для таго, каб выразіць важныя рэчы. І, безумоўна, людзям, якія спрабуюць сябе ў акторстве, пажадана навучыцца гэтаму працэсу. Пачнем мы з практыкавання, якое адразу дазваляе атрымаць практычны досвед і зразумець, ці ёсць праблемныя тэрыторыі, якім чынам іх вырашаць. Практыкаванне называецца унутры, тут, не тут. Ёсць тры тэрыторыі. Першая тэрыторыя унутры. Я спрабую накіраваць сваю увагу да таго, што адбываецца ўнутры мяне, і апісваць гэта. Другая тэрыторыя тут. Я спрабую накіраваць сваю увагу у тую прастору, в якой я знаходжуся. І зноў-такі апісваць тое, што вакол мяне. І трэцяе, моя увага ляціць в тэрыторыю, якой тут няма. Мне для гэтага спатрэбіцца моя фантазія, якую я буду накіроўваць. Я прараблю гэтае практыкаванне зараз, і в якасці прапановы вы можете таксама прарабіць яго альбо разам са мной, альбо паасобку. Нагадаю, што у нас ёсць магчымасць адваротнай сувязі, і вы можете даслаць свае спробы, зняць іх на відэо і даслаць нам у тутэйшы тэатр і атрымаць адваротную сувязь, завесці з намі дыялог пра вашу творчасць, пра нашу творчасць, пра нашу сумесную творчасць. Такім чынам, унутры, тут, не тут. Я сабе кажу унутры і накірую увагу унутр мяне. І апісваю гэта. Некая цяжкасць знаходзіцца тут. Мне хочацца яе неяк разварушыць, трохі пазбавіцца ад яе. В пальцах ёсць такі прыемны трэмар. Мне хочацца даць ім нейкае заняцце. Я адчуваю, што мой твар убірае нейкую цеплыню, святло. Скура трошачкі цёпла фаніць, і мне хочацца расцерці гэты твар. Я сачу за ходам сваіх думак. Я зараз размаўляю, раблю практыкаванне. Мае думкі блытаюцца, і мне хочацца выбраць з іх адну ключавую, якая павядзе мой працэс далей. В пятках ёсць адчуванне пружыннасці, да гэтага падцягваюцца ногі, мне хочацца рухацца, мне хочацца мяняць пазіцыю свайго цела. Я адчуваю, што горла, гартань моя трохі напружваецца, і мне хочацца распаволіць яе, даць нейкі больш лёгкі. Адчуваецца, што я бы выпіў зараз якога-небудзь смачнага, саграваючага нектару. Мяняю тэрыторыю. Тут
на мяне глядзіць камера. У гэтай камеры, хутчэй за ўсё, я бачу вочы, але гэта ўжо не тут, я вяртаюся да камеры, гарыць чырвоная кропачка. Я бачу гэты аб'ектыў, які прыцягвае мяне і разам з тым трошкі пужае, застрашвае. Ёсць ручкі, ёсць нейкія надпісы, але камера далёка, я не вельмі добра гэта бачу. Я адчуваю святло, якое ідзе на мяне. На кожны з гэтых бакоў накіраваны ліхтар. Я гляджу на гэтыя ліхтары, заўважаю белую тканіну, скрэпкі, якія прымацоўваюць гэтую белую тканіну да куфара. Заўважаю штатыў, за ім стаіць люстэрка. На жаль, вы яго не можаце бачыць, але гэтая люстэрка, в якое час ад часу мне хочацца паглядзецца, але не застраваць там. Ёсць падлога, якую я адчуваю зараз як варсістае дно, ад якога мне хочацца адштурхнуцца і падскокнуць. На ёй ёсць меткі, з якіх я мушу не сыходзіць, і мая ўвага зноў вяртаецца да камеры. Да камеры, якая з'яўляецца адным маім правадніком, і мне хочацца накіраваць і практыкаванне, і всю сваю ўвагу ў гэтае вока. Не тут. Я іду па сцежцы. Ёсць трава, ёсць сухія сцяблінкі і ёсць зялёная трава. Ёсць старое апалае лісце. Мой погляд бяжыць па гэтай дарожке, сцяжынцы, вось мурашнік. Я спыняюся, гляджу на гэтых мурашоў, якія будуюць і занятыя вельмі важнай, упэўненай працай. Яны цягнуць, вось адзін цягне жука, які ўжо не жывы, другі цягне ігліцы, і яны будуюць свой дом. Я бяру гэтага аднаго мураша сваёй увагай, пачынаю весці, ён максімальна далёка ідзе. Я бачу, што ёсць сцежка мурашыная. Я гляджу на сцежку, па якой іду я, і параўноўваю яе са сцежкай, якую вядуць мурашы. Я зноў пераключаю ўвагу. Унутры я адчуваю нейкую сагрэтасць, падагрэтасць, нейкі працэс, в якім я плотна ўдзельнічаю. Тут я бачу пляму на падлозе і разумею, што яна падобна на штосьці. Мне хочацца здагадацца, што яе стварыла. Гэта кава разлітая, ці гэта вада, ці гэта фарба, ці гэта чысці след. Я вывучаю і бачу, што ў яе форма каня, галавы каня. І мне цікава унесці маю фантазію, но я мушу заставацца тут, не тут. Я бачу дрэва, каряшку, якая ляжыць трохі ў баку ад сцежкі, па якой я іду, і па гэтай каряшке таксама паўзе мураш. Я разумею, што гэтая каряшка вельмі падобна на галаву каня. І разумею, што мураш не ўяўляе, ён не можа бачыць гэтай галавы каня, але я бачу і мураша, і галаву каня. У мяне нараджаецца вобраз, я адразу ўзгадываю каня, які быў у майго дзеда, і як мы разам з гэтым канём, з дзедам ехалі на досведку ў лес, і я бачу там дзікоў першы раз у жыцці, лася, туманы. Мне хацелася спаць, але разам з тым хацелася вельмі паглядзець на гэты сусвет. Закончываю практыкаванне. Вось такім чынам, пераключаючы сваю ўвагу, я спрабую утрымліваць сябе в зададзеным сектары. Мяне шмат чаго адвлікае, забірае маю ўвагу. Але мне патрэбна моя воля дзеля таго, каб накіроўваць яе туды, куды трэба. Хутчэй за ўсё, в акторскім працэсе таксама ёсць гэтыя неабходнасці. Мне трэба быць уважлівым да таго, што важна, і мне трэба адсякаць сваёй увагай тое, што перашкаджае працэсу засяроджання на важным. Адно з такіх практыкаванняў прывучае мой арганізм пераключаць гэтую увагу. Хочацца ўзгадаць Канстанціна Станіслаўскага, які вывеў такія паняцці, як колы ўвагі. Я падзялюся
імі дзеля таго, каб вы маглі карыстацца яшчэ адным інструментам. Ёсць паняцце кропкі. Кропка ўвагі. Гэта паняцце істотнае для акумуляцыі гэтай ўвагі. Яно можа быць дапаможнікам в момант, калі моя ўвага рассеиваецца, я губляю арыентыры, дзеля таго, каб сабраць яе, я магу канцэнтравацца на кропцы. Я ўзгадваю пра гузік, які ёсць на маёй кашулі, які аднойчы адарваўся. І зараз паспрабую утрымліваць увагу на кропцы і праверыць. Блакітныя ніткі. Даволі все прыстойна выглядае, але ніткі... Нет, это не той гузік. Вот я знайшоў, што гэта гузік з белымі ніткамі. Наватвор у гэтай кашулі. І утрымліваючы гэтую увагу, мне вельмі проста сканцэнтравацца і павесці далей. Аб'ект кропка. Калі мы глядзім на штосьці і канцэнтруем нашу увагу, дазваляе взяць моцную акумуляцыю дзеля таго, каб рабіць наступныя крокі. Аб'ект кропка можа быць на мне, а можа быць звонку. Я зноў узгадываю пра чырвоную лямпачку, якая свеціць на камеры, і я магу таксама накіраваць сваю ўвагу дакладна в гэтую кропку і ўступіць з гэтай кропкай ва ўзаемадзеянне. Што гэта? Гэта імпульс, пульс працэса, які кажа мне зараз «вядзі», «будь пільным», «трымай час», альбо гэта отсвітак такога д'ябальскага вока, якое глядзіць на мяне і кажа: «Ну што ты там? Ну што ты там? Выражаешся? Кудысьці ідзеш?» Я магу фантазіраваць, утрымліваючы гэтую ўвагу, і вельмі важна уступаць з гэтым ва ўзаемадзеянні. Далей узнікае малое кола. Малое кола – гэта такая абалонка вакол мяне, і я магу накіроўваць сваю ўвагу ўнутр гэтай абалонкі. Узнікаюць адчуванні в целе, я разумею тэмпературу, я разумею некую атмасферу. Малое кола часцей за ўсё узнікае, калі чалавек засяроджаны на сваіх думках, на сваім працэсе. І на сцэне, альбо в спробах, в этюдах, гэта знак таго, што чалавек адзін. Часцей за ўсё малое кола надоўга утрымліваецца, калі чалавек штосьці абдумывае, штосьці вырашае ўнутры сябе, і ён знаходзіцца у так званай публічнай адзіноце. Ён адзін, і ён не ўлічвае, што вакол яго штосьці адбываецца. Гэта прастора маналога. Далей сярэдняе кола ўвагі. Тут ужо ўзнікаюць аб'екты. Ёсць сярэдняе кола, якое зараз узнікае паміж камерай, альбо вамі і мной. І я магу спрабаваць трымаць гэтае кола ва ўвазе, в якое ўваходжу я сам, і ўваходзіць аб'ект, партнёр, чалавек. Размаўляючы з чалавекам, я буду утрымліваць ва ўвазе і сябе, і яго, і моя ўвага менавіта запаўняе гэтую прастору. Гэта ўжо парнае ўзаемадзеянне. Далей ёсць вялікае кола ўвагі, калі я вазьму сваёй увагай усю прастору, якая ёсць вакол мяне, і буду утрымліваць усё адразу. Адчуваць гэтае святло, гукі, нейкі гул, які стаіць, чалавека, які стаіць за камерай і здымае зараз мяне, і як зацішана спадарня паважаная сябе паводзіць зараз. Я утрымліваю ва ўвазе прыцемкі, якія знаходзяцца за прасторай кадра, правады, якія свісаюць, сцены, і разам з тым таксама адчуваю і сябе. Гэта прастора ўзаемадзеяння з наваколлем, у якое трапляюць мае вочы. Умоўна кажучы, калі мне трэба ўзяць увесь пакой ва ўвагу і утрымліваць яго. І наступнае кола самае вялікае. Гаворка ідзе пра лінію гарызонта, бераг мора, неба, нейкі абшар. Зараз я не магу ўбачыць абшар, але я магу уявіць, што перада мной стэп. І гэту стэп я зараз трымаю сваёй увагай. Альбо я на беразе мора і спрабую знайсці, ці не прыплылі дэльфіны
якіх мне вельмі хочацца ўбачыць. І я трымаю ўсю гэтую прастору з тым, каб яна магла ўздзейнічаць на мяне, а я адчуваў яе. І мая ўвага гэта трымае. Далей ёсць размежаванне. Прастора вакол мяне, як бы ўнутры кожнай з гэтых прастор, малое кола, сярэдняе кола, вялікае і самае вялікае. Альбо гэта звонку. Я магу, напрыклад, паглядзець зараз на экран і не трымаць увагу ўнутры сябе. І ўбачыць толькі экран, на якім зараз адбываецца нейкі хлопец, там маша рукамі, і я магу утрымаць гэта. Я сам на сабе ўжо ўвагу не трымаю. Тое самае з гэтай прасторай. Я магу адстраніцца і не сябе в прасторы трымаць, а толькі сам пакой, нібы мяне няма. Тое самае з вялікім колам. Далей я магу пераключаць гэтую ўвагу з кропкі, малое кола, сярэдняе, вялікае, і такім чынам будаваць дынаміку працэсу, дынаміку сцэны, дынаміку спробы. Вельмі цікава назіраць, а пра назіранне мы казалі у мінулым відэо першым, назіраць за тым, як працуе ўвага іншых людзей, як яна пераходзіць з розных колаў на аб'екты, як яна гуляе і што яе накіроўвае. Вельмі карысна назіраць за сваёй увагай, як яна працуе, падмячаць, якім чынам я перанакіроўваю сваю ўвагу в нейкім працэсе, які прываблівае гэтую ўвагу. І істотна развесці два паняцці – гэта свядомая ўвага і несвядомая. Калі б раптам зараз хтосьці пагрукаў у дзверы ў нашу студыю, я б падсвядома павярнуўся праверыць, хто там, ці ёсць там небяспека, гэта быў бы не зусім свядомы рух, перанакіравання маёй увагі. Але калі я магу задаць сабе, я зараз пагляджу на гэтыя дзверы, у мяне няма неабходнасці зараз, няма трыгера, які кліча маю ўвагу, але я магу знайсці апраўданне таму, што мне трэба. Гэтыя дзверы добра зачынены, праз іх не праходзіць гук, калі раптам хтосьці за імі пройдзе. Я магу праверыць гэта, зноў-такі уступіўшы з гэтым ва ўзаемадзеянне. Вось праз такія практыкаванні я магу натрэніроўваць, калібраваць свой апарат увагі і далей прызвычайваць яго да таго, што ён працуе па-жывому і працуе творча. І гэтыя перанакіраванні могуць распакаваць увесь аб'ём, увесь дыяпазон таго, у чым мая ўвага можа праяўляцца. Мне застаецца прапанаваць заданне. Гэтае заданне можна выканаць, зняць яго на відэо, даслаць нам і загаварыць пра гэта, атрымаць адваротную сувязь тэатра, калегаў, мяне, і разам з тым зразумець, наколькі ваша ўвага в вашай спробе працуе дасканала, грамотна і творча. Заданне такое. Вам трэба прыдумаць, выбраць працэс, які будзе патрабаваць ад вас такой максімальнай увагі. Працэс, які трэба здзяйсняць рэальна, разумеючы, што нішто не павінна забраць вашу ўвагу з гэтага працэса. І арганізаваць сабе. Для спробы, напрыклад, я мог бы чысціць люльку, пра якую узгадываў в першым відэо. Мне трэба яе падрыхтаваць да наступнага палення, і я пачынаю ўвесь механізм. Всё праробліваю, всё вычышчаю дзеля таго, каб атрымаць асалоду, калі буду яе паліць. То ідэальна прыдумаць сабе перашкоды, якія могуць выклікаць, выдёргаваць маю ўвагу, і утрымаць яе будзе складаней. А з іншага боку, трэба апраўдаць, чаму я адбіваюся ад гэтых перашкод, не іду на гэтыя трыгеры, якія клічуць маю ўвагу, чаму я засяроджваюся ў гэтым працэсе. І такую спробу, этюд з максімальнай увагай, я прапаную даслаць нам. Напрыканцы хочацца ўзгадаць адну гісторыю, якая была ў Індыі і ператварылася ў легенду. Індыйскі падышах выбіраў сабе міністра.
Ён шукаў чалавека, якому ён можа даверыць вельмі важныя істотныя працэсы. І ён прыдумаў такое выпрабаванне. Вакол іх горада была сцяна. Налілі міску з малаком да краёў. І міністрам стаў бы той чалавек, які пранес гэтую міску, не праліўшы ніводнай кроплі. Шмат людзей спрабавалі гэта зрабіць, але іх правакавалі іншыя людзі, звярталіся да іх, крычалі, і нават стаялі жаўнеры са стрэльбамі, якія стралялі не ў самога чалавека, але побач. І толькі адзін чалавек справіўся, які змог сканцэнтравацца настолькі, што ён трымаў міску в малым коле, в сярэднім коле ён трымаў сцяну, каб бачыць сцежку, і пераключаў гэтую ўвагу. Вялікае кола ён адрэзаў, разумеючы, што кулі ляцяць, але ступень яго уцягнутасці і ягонае жаданне атрымаць гэтую працу было настолькі моцным, што ён крок за крокам ішоў, і нішто не магло яго збіць. Для мяне гэта вельмі добры прыклад акторскай увагі. Чакаем вашых спроб і рыхтуемся да сустрэчы ў трэцім відэо. Дзякуй вялікі.